Вітаю, шановні сябры. Сегодня 27 липня 2021 год, город Светлогорск, Беларусь. З вами по-ранейшаму Алексей Блажевич. 27 липня. Это вельмі важная дата в истории Беларуси. Одна з самых вельмі важных дат. 27 липня 1990 года Беларусь обвясціла б свою незалежнасць. Люди, які абвяшчалі аб незалежнасці Беларусі, былі вельмі мужныя і рашучыя. На жаль, сучасная Беларусь не шануе мінулае наша радзімы, не звязаная со светлай часткай гісторыі Советского Союза. Святкаванне Дня незалежнасці адбываецца ў дзень вызвалення Мінска. Дзень вызвалення Мінска ад захопнікаў, як фашысцкіх, нямецка-фашысцкіх у 1944 годзе, так і ад маскоўскіх у 1660 годзе. Толькі нам не распавядаюць пра вызваленне 1660 года. Так як і пра дату абвяшчэння незалежнасці Беларусі. На дадзены момант я не получаю інфармацыю са сродкаў масавай інфармацыі. Каб больш удакладніць гэта пытанне, я у 16 гадзін паслухаў навіны па радыё «Сталіца». І вы ведаеце, там не было сказано, што сённяшні дзень нейкі адметны, што гэты дзень Беларусь абвясціла незалежнасць. Я не ведаю, што яшчэ сказаць. Віншую вас усіх, віншую ўсіх беларусаў з днём абвяшчэння незалежнасці Беларусі. І сапраўдным, на маю думку, днём незалежнасці. Шануйце сваю гісторыю, сябры. Усяго найлепшага.